У Беларусі пачалася трэніроўка баявога прымянення ядзернай зброі. Зеленскі заявіў, што Расія зноў плануе ўдары па Ўкраіне з тэрыторыі Беларусі. Што насамрэч адбываецца? І як пратэстанцкія вернікі і прапаведнікі ўспрынялі малітву за Лукашэнку Пуціна на фестывалі надзеі з удзелам духоўнага дарадцы Трампа Фрэнкліна Грэма. Добрый дзень, тут Ганна Соўць, гэта «Пік свабоды», у якім бяруць удзел украінскі палітолог Евген Магда, а таксама пратэстанцкі прапаведнік Сергей Мельянец і пратэстанцкі вернік Анатоль Шырвель. Міністэрства абароны Беларусі паведамілі о пачатку трэніроўкі вайсковых частак у баявым выкарыстанні ядзернай зброі і ядзернага забеспячэння. Трэніроўкі з удзелам ракетных войскаў і авіяцыі адбываюцца пры ўзаемадзеянні з Расіяй. Гэта пятыя манеўры за апошнія 4 гады. Да нас далучыўся украінскі палітолог Евген Магда. Добрый дзень. Прывітанне. Што азначаюць для Украіны вось гэтыя трэніроўкі прымянення ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі? Я думаю, що в світлі останніх подій Україна буде до цього підходити прагматично. Якщо хтось обіцяє, що він збирається нас вбити, то ми будемо до цього готуватися і готуватися адекватно. Я нагадаю про ядерні носії. Це бомбардувальники Су перероблені. Я думаю, що вони насправді, наскільки я пам'ятаю, не дуже високої швидкості. І тому навряд чи вони будуть реалістично використані для того, щоб ядерні бомби використовувати. І дивізіон «Іскандерів». З цих «Іскандерів» в 2022 році російські війська обстрілювали Україну. На них кров українських мешканців. Потім їх подарували Білорусі чи передали Білорусі. «Іскандери» можуть бути носіями ядерної зброї. Але ті, хто вчив фізику, вони пам'ятають, що і, власне, в нашому регіоні, тим більше за менше ніж за місяць після 40-ї річниці Чорнобильської катастрофи, я думаю, всі мають пам'ятати, до чого призводить ядерна катастрофа і до чого може призвести використання тактичної ядерної зброї. Той, хто думає, що це може бути просто удар по Україні, який нікого більше не зачепить, той просто не вчив в школі фізику, от і все. Былы палізняволены Мікола Статкевіч, ён таксама былы вайсковец-ракетчык, раней публікаваў артыкул, у якім папярэдзіў, што Расія плануе нанесці абмежаваны ядзерны ўдар з беларускай тэрыторыі, разлічваючы, што удар у адказ абмяжуецца Беларусю. І Статкевіч называе такі сцэнар катастрафічным для Беларусі. Наколькі імаверным вам бачыцца такое развіццё падзеі удару адказ на тэрыторыю Беларусі? Я думаю, наші глядачі і слухачі, вони прекрасно розуміють, що та картинка, пам'ятаєте, ще зразка 2014 року, коли російський військовий ховається за спинами дітей і жінок. Тепер можна її модернізувати. Російський військовий ховається за вусами Лукашенка. Це правда. Але Лукашенко зробив свій політичний вибір давно. А до чого тут інші громадяни Білорусі? Я думаю, що ще більш доцільно питати їх, як вони ставляться до того, що Лукашенко дає можливість росіянам ховатися за їхніми спинами. Україна не має ядерної зброї, не може завдати ядерного удару у відповідь. Я розумію, що логіка дій, але є такою, що удар у відповідь може бути завданий звичайною зброєю. Чи потрібно це Білорусі? Давайте будемо разом відповідати на це питання. Хто зацікавлений в тому, щоб білоруські і українські народи воювали один проти одного? Мені здається, відповідь проста. В цьому зацікавлений лише московський Кремль. Інших бенефіціарів в цьому немає. І пры канцы мінулага тыдня прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі, правёўшы нараду з сілавікамі, заявіў, што Расія плануе ўдары з тэрыторыі Беларусі па Ўкраіне альбо па адной з краінаў НАТО. Паводле Зеленскага, Расія разглядае пляны аперацыі альбо на Чарнігава-Кіеўскім напрамку, альбо супраць адной з краін НАТО і менавіта з тэрыторыі Беларусі. Паводле Зеленскага, Украіна валодае падрабязнасцямі размовы паміж Расіяй і Беларусю на гэты конт. Што насамрэч адбываецца? Вот это не першая заява Владзіміра Зеленскага. Што насамрэч адбываецца у камунікацыі паміж Расіяй і Беларусю і тое, як рэагуе на гэта Владзімір Зеленскі?
Ну, дивіться, президент України, очевидно, має більше інформації. Але я не чув, не отримував повідомлень жодних в інформаційній сфері про те, що збільшується російська військова присутність на території Білорусі зараз. Я думаю, що люди, які живуть зараз в Білорусі, вони самі бачать. Вони бачать російських туристів, але чи всі вони спроможні швидко одягнути військові однострої, я думаю, що, на щастя, ні. Тобто перекинути зразу велику кількість військ без уваги з боку розвідувальних органів і України, і НАТО, адже загроза може бути і для Польщі, і для Литви, і для Латвії, я думаю, неможливо. І це теж треба розуміти. Тому це, швидше така, знаєте, політична загроза. Лукашенко просто в такий спосіб демонструє Путіну свою лояльність. Але я не впевнений, далеко не впевнений, що він готовий віддати наказ для використання, прямого використання тактичної ядерної зброї. Чи нападу на Україну, чи країни НАТО. Проти країн НАТО білоруська пропаганда працює більш інтенсивно, це правда. Але чи спроможний Лукашенко провести мобілізаційні заходи і роздати зброю тим, хто в 2020 році протестував проти нього, я думаю, сумнівно, він же боягуз. І говорячи про расійскую прапаганду, прэсавы сакратар Пуціна Пяскоў сёння назваў словы Зяленскага пра пляны нападу з тэрыторыі Беларусі падбухторваннем для працягу вайны. Такая рэакцыя расійская, пра што яна сведчыць? Вона свідчить тільки про одну аксіому. Коли російські офіційні особи відкривають рот, вони брешуть. От і все. Як може говорити про підбурювання до війни офіційний представник Путіна, за наказом якого вбиті десятки, а може і сотні тисяч українських громадян, серед яких сотні дітей? Хтось вже забув, що відбулося минулого тижня в Києві, де ракетою знесли цілий під'їзд і загинуло більше 20 людей, а більше 40 отримали поранення? А це було не підбурювання до війни? Це був акт милосердя? Я правильно розумію? Ну і пры канцы мінулага тыдня стала вядома імя новага прадстаўніка Украіны ў справах Беларусі. Гэта дырэктар праграмы расійскіх і беларускіх даследаванняў Рады знешняй палітыкі «Украінская прызма», кандыдат гістарычных навук Ярослаў Чарнагор. Ён прызначаны паслом у асаблівых даручэннях у пытаннях дэмакратычных трансфармацый, узаемадзеянняў з дэмакратычнымі сіламі і нацыянальнымі рухамі недружелюбных краінаў. Пра што сведчыць само прызначэнне і такое новае вызначэнне гэтай пасады, бо ягоны папярэднік Ігор Кізім быў паслом Украіны у асаблівых даручэннях па Беларусі. Давно знаю Ярослава Чорногора з його студентської лави. І скажу, що він людина розумна, адекватна, людина фахова. Просто в цьому випадку експерт з недержавного сектору прийшов на роботу до державної служби і буде там працювати далі. Я думаю, цим визначено коло його обов'язків, і він так буде функціонувати в цьому напрямі. Якими будуть його подальші дії, я думаю, що Ярослав сам про це буде розповідати, але трошки пізніше, тому що йому треба увійти в курс справ і, власне, сформувати, якщо хочете, відточити до офіційної позиції своє бачення. Але він, повторюсь, людина добре поінформована, людина, так би мовити, не з вулиці. А те, що в його посаду зашито контакти з представниками демократичних сил недружніх держав, в тому числі Росії, це свідчить про те, що нам це теж потрібно. І оскільки Чорногор керував профільною програмою української призми, то цілком логічне призначення і цілком логічний напрям дій. Я сёння якраз звязвалася з Ярославам Чарнагорам і запрашала яго да нас у эфір, і ён сказаў, роўна тое, што гаворыце вы, што яму яшчэ патрэбны час засвоіцца, зразумець цалкам сітуацыю, тады пазней ён будзе гатовы ўжо прыходзіць у эфір да і беларускіх, я так разумею, і украінскіх медыа. Сам он напісаў у сваіх соцсетках, што за 10 гадоў прайшоў шлях ад акадэмічнага навукоўца, які валянтэры ў вайсковым шпіталі, да ўдзельніка антытэрарыстычнай аперацыі і афіцэра сіл спецыяльных аперацый.
я цытату яшчэ дам: галоўным фактарам маіх жыццёвых зменаў застаецца краіна-агрэсарка і яе сатэліт пуцінская Расія, лукашэнкаўская Беларусь. Супрацьстаяць ім гэта сур'ёзны выклік, і я яго прыняў. Вы кажаце, што вы добра яго ведаеце. Як вы мяркуеце, будзе трошкі адрознівацца ягоная праца таго, якой была праца Ігора Кізіма? Ігор Кізим все-таки професійний дипломат, і він прийшов у Білорусь, спочатку прийшов у Білорусь як посол України в Білорусі, потім після завершення його повноважень став спеціальним представником, став послом з особливих доручень. Тобто у його функціях, до речі, було будувати контакти із офіційним Мінськом і з білоруськими демократичними силами. У Ярослава Чорногора таких функцій немає, він повинен спілкуватися в питаннях демократичної трансформації недружніх країн. Це, я б сказав, більш наступальна позиція. І зі свого боку, думаю, що і я, і інші українські фахівці, які розуміються на проблематиці, вони можуть Ярославу допомогти порадою, якщо він нас, звичайно, про це попросить. Я хацела звярнуць вашу увагу яшчэ на одну заяву, вельмі жорсткую заяву ў дачыненні да Лукашэнкі. Яна была зробленая ў тэлеграм-канале камандуючага сіл беспілотных сістэм Украіны Роберта Броўдзі, пазыўны Мадзяр. І ён назваў Александра Лукашэнку менскім гаўляйтарам Лукашэску і абвінаваціў улады Беларусі ў садзеянні атакам расійскіх дронаў на Украіну. Вот это все больш жорсткая рыторыка самых розных прадстаўнікоў украінскага боку. Што яна азначае? Вона означає те, що військові, які безпосередньо стикаються з діями російських шахедів, вони усвідомлюють роль Білорусі в цьому процесі. Не тільки про те, що говорять представники Білпол про дуже активне використання оборонно-промислового комплексу Білорусі, але й про навігаційну допомогу і інші речі. Білорусь зробила завдяки Лукашенку вибір на користь Путіна в цій війні. Але чи означає це, що Україна має це терпіти? Ми, здається, достатньо довго терпіли подібні дії. І тепер, я думаю, готові до адекватних дій у відповідь. Нагадаю, що і нафтопереробні заводи, і аеропорт, і багато чого, багато різних об'єктів Білорусі перебувають в зоні прямого досягнення і безпілотників, і ракет, всього чого завгодно. Повторюсь, а громадяни Білорусі про це знають? Вони підтримують дії свого самопроголошеного президента? Спадар Яўген, тут важна яшчэ пагаварыць пра кантэкст, на фоне якога гучаць заявы Зяленскага, адбываюцца ядзерныя вучэнні. Чакаецца візіт у Беларусь спецпасланніка ЗША Джона Коула, чакаецца новае вызваленне палітзняволеных. Таксама прайшоў вялікі пратэстанцкі фестываль у Менску з удзелам духоўнага дарадцы Трампа. Наколькі цяпер для украінскага бока важная, наколькі ўлічаная гэта амерыканская актыўнасць у Беларусі? Вона для нас є фактором. Я б сказав, що Джулі Девіс закінчує кар'єру тимчасовою повіреною наступного місяця. І вона ж Джулі Фішер, яка так і не стала послом, реально послом Сполучених Штатів в Білорусі, але розуміється на цій тематиці. І якщо вона повернеться до Сполучених Штатів, то очевидно, що фокус ситуації зміниться. Я б згадав ще про калійні добрива, тому що я адепт того, щоб Україна спільно з Польщею та Литвою формувала єдину позицію в цьому питанні і говорила про те, що ми готові до транзиту калійних добрив на узгоджених з Білорусі умовах. Це не означає, що ми не будемо мати на меті, скажімо, активні чи можливі дії проти Лукашенка. Це не означає його визнання. Це означає, що Україна хоче позбавити доходів від транзиту цих добрив Росію. І я б хотів, щоб Україна з Польщею та Литвою діяли спільно. Але чи буде це досягнуто, на сьогоднішній момент я не знаю.
Ну і вяртаючыся ізноў да заяваў Владзіміра Зяленскага, імгненна на іх адрэагавала лідарка дэмакратычных сілаў Беларусі Святлана Ціхановская. Яна падзякавала прэзідэнту Украіны за выразнае своечасовае інфармаванне аб пагрозах новай спробы ўцягнуць Беларусь вайну. Яе візіт у Кіеў анансаваны чакаўся на дзень волі, але пакуль не адбыўся. Паводле вашых крыніцаў, я ведаю, што вы вельмі добра інфармаваны. Ці ён адбудзецца, на якім узроўні адбудзецца? Ваш прагноз? Я людина зацікавлена. Мене білоруські демократичні сили нагородили медаллю, і я тепер чекаю Світлану Тихановську з особливим нетерпінням. У нас ще є час до кінця весни для того, щоб зустрітися і продовжити наше знайомство, яке розпочалось 2 роки тому. Але подивимось, це залежить не від мене, це залежить від динаміки подій, від графіків. Я сподіваюся, у всякому разі, з офісу Світлани Тихановської прозвучало, що дата узгоджена, але ми ж розуміємо, що в умовах війни ніхто не відкриє карти напевне, і знов такі логістичні питання, вони теж впливають. Тому ми чекаємо, нам є про що говорити, нам є що обговорювати, і нам є як прийняти спадарення Світлани. Спадар Яўген, дзякуй вялікі, што заўсёды знаходзіце час для беларускай свабоды і дзеліцеся сваёй экспертызай. Дзякуй вялікі. Дякую. Гэта быў украінскі палітолог Яўген Магда. 16-17 траўня ў Менску на Чыжоўка-арэне прайшоў першы дзень фестывалю надзеі з удзелам духоўнага дарацца Дональда Трампа, пратэстанцкага евангелійскага прапаведніка Франкліна Грэма. Пратэстанцкія цэрквы ў Беларусі рыхтаваліся да гэтага некалькі месяцаў. У фестывалі бралі ўдзел хор «Голас надзеі», аб'яднаны сімфанічны аркестр, салісты, замежныя беларускія гурты і выканаўцы. Напярэдадні Грэм сустрэўся з Лукашэнкам, і сам фестываль адбыўся фактычна на просьбу Джона Кола, спецпасланніка Злучаных Штатаў у справе Беларусі. Падчас фестывалю ў першы дзень Грэм звярнуўся да вернікаў з заклікам памаліцца за Пуціна, Лукашэнку і Трампа. Сам ён маліўся за Трампа. I know we've had a prayer for your leadership. Мы должны молиться за руководство. But I told your president yesterday. Я сказал вашему президенту вчера. I told President Lukashenko that we would all stand. Я сказал президенту Лукашенко, что сегодня вечером мы все встанем. And what I'm going to ask you to do is to stand. Я попрошу всех вас встать. And I want you to pray out loud. Я попрошу вас произнести молитву вслух. For your president. За вашего президента. For those that are in authority. За тех, кто начальствует. If you're here from Russia. Те из вас, кто из России. You pray for President Putin. Молитесь за президента Путина. Those that are in authority in your country. Те, кто стоит у власти в вашей стране. And I will pray for my president. Я буду молиться за моего президента Трампа. Пратэстанцкі прапаведнік, праваабаронца, шматдзетны бацька Сергей Мільянец быў вымушаны пакінуць Беларусь праз палітычны пераслед, бо ён прыходзіў на судовыя працэсы і маліўся за палітычных зняволеных. Сергей Мільянец падзяліўся са свабодай найперш пазітыўнымі ўражаннямі ад фестывалю надзеі ў Менску. Давайте послухаем. Во-первых, конечно, хотелось бы подчеркнуть грандиозность того, что произошло, потому что, наверное, с начала 90-х такого масштаба возможностей, которые предоставляли протестантам, еще не было. То есть если в начале 90-х были какие-то масштабные акции, то чуть позже, наверное, с 95-го года такого и больше и не давали. И тут произошло какое-то чудесное событие. Можно много говорить о том, почему оно произошло, какие причины лежат в основе этого события, но оно произошло, это факт. Там прозвучало Слово Божие, там прозвучала проповедь. Это здорово, когда белорусы имеют возможность вот так вот открыто услышать о том, что есть Бог, который любит нас и которому не все равно, что происходит в нашей Беларуси. И есть надежда, и это надежда в Боге. Еще было очень здорово видеть, я, конечно, со стороны это наблюдал, как церкви протестантские объединились и вместе создали вот то, что мы видели на протяжении этих 2 дней. Огромное мероприятие, огромное количество участников. Все это скоординировали, все это получилось сгруппировать, и получилось реально что-то очень интересное и красивое. Еще несколько моментов положительных. Это мне как хористу, я тоже пою в церковном хоре, мне очень было приятно слышать тот хор, который собрали
с десятков церквей, которые вот реально 1300 человек. Ну, где вы видели такой хор в Беларуси? А он создался и прозвучал вот за эти последние 2 дня. Еще один момент, который хотелось бы подчеркнуть, это то, что наконец-то на протестантов обратили внимание, и власти согласились, и в положительном ключе получилось сотрудничество с властями. Если раньше все строилось в основном с такой позиции, что проще запретить, чем разрешить, то в этот раз почему-то пошло по другому сценарию. И понятно, что многого мы не знаем из того, что происходит за кулисами, но сам факт того, что сотрудничество получилось, в Минске, в Чижовке-арена это событие состоялось, это здорово. Сергей Мельянец означает и негативные моменты. Понятно, что есть и негативная реакция со стороны белорусских христиан. Прежде всего, это за как будто бы, ну, вот, как говорят, легитимизацию того, что происходит в Беларуси, когда встречаются с высшим руководством проповедники, когда молятся о властях, которые ведут себя, скажем мягко, неподобающим образом. Но мы, как христиане, в любом случае имеем заповедь молиться о властях и быть, есть такой образ, соль и свет. То есть мы должны говорить о том, что неправильного происходит в этом обществе, мы должны предупреждать властей, если они творят беззаконие, о том, что будет последствия. И я не знаю, о чем говорил, например, Франклин Грэм с президентом, когда они встречались. Было показано только маленькие кусочки, фрагменты их встречи. Я надеюсь, что у него был шанс конкретно призвать к покаянию, обличить во грехе и сказать, что то, что происходит в Беларуси, это неправильно, это не богоугодное дело. И если так, то слава Богу. И если нет, ну, значит, он упустил шанс. Хороший шанс, который дается Богом перед лицом, можно сказать так, правителя страны, сделать доброе дело и призвать его к покаянию. І з нами на сувязі кіраўнік рэдакцыі сайту тэлеканалу «Белсат», пратэстанцкі вернік, шматдзетны бацька Анатоль Шырвель. Добрый день. Добрый день, спадарня Ганна. Анатоль, вот вы только что послухали Сергея Мельянца. А якая ваша реакція як верніка на візіт Грыма? І якая ваша реакція як чалавека, ну, які, як і Сергей, быў вымушаны з'ехаць з радзімы праз пагрозу пераследу? Я калі даведаўся, што вось нешта такое плануецца, моя реакція спачатку была такая: я не ведаў, як на гэта правільна рэагаваць, таму што мне здавалася, што вось прыедзе такога ўзроўню асоба, і ён будзе сустракацца з Лукашэнкам, яны там будуць казаць пра пратэстанцкую царкву, мабыць, пра Евангелие у Беларусі, і гэта ўсё на тле таго, што да гэтага часу у вязніцах знаходзяцца і некаторыя і пастары, і ксяндзы каталіцкага касцёла, да, там і вернікаў шмат яшчэ за свае палітычныя перакананні яны адбываюць незаконнае пакаранне. І як вот да гэтага ўсяго ставіцца? Паразмышляўшы трохі, падумаўшы, памеркаваўшы, я прыйшоў да высновы ўсё-такі, што ёсць у гэтай гісторыі пазітыў, і які асабліва, ну, праяўляецца, калі мы, скажем, улічваем кантэкст існавання звышнатуральных сіл. Я маю на ўвазе Бога. Вось калі мы выводзім Бога за кантэкст, то атрымліваецца, ну, сустрэліся нейкія людзі, нешта там абмеркавалі, сабраліся разам, папелі, значыць, там паслухалі пропаведь ці лекцыю. Але калі мы верым у Бога, то мы бачым, што гэта вялікі здабытак для ўсёй евангельскай супольнасці Беларусі. Сабраліся разам под адным дахам, мяркуючы па колькасцю людзей, гэта прадстаўнікі ўсіх, напэўна, евангельскіх канфесій, і баптысты, і пяцідзясятнікі, і хрысціяне поўнага Евангелія, так званыя харызматы. І яны, зрэшты, сабраліся разам і скарысталі гэту магчымасць разам праславіць Бога, пакланіцца Богу, памаліцца за Беларусь. І ў гэтым, ну, толькі пазітыў. Што тычыцца вось гэтага палітычнага
Кантэкст, то, канешне, ён існуе і відавочна, што гэта б не адбылося ў Беларусі, вось гэта неверагодная просто для хрысціянства беларускага увогуле імпрэза, калі б не было гэтых кантактаў паміж Вашынгтонам і Менскам, каб не было візіта Кола, каб не быў прэзідэнтам Трамп, который падтрымлівае таксама кансерватыўныя, которых падтрымліваюць кансерватыўны кола, у тым ліку і церквы пратэстанцкія, то гэтага нічога б не было. У гэтага ёсць свая цана, і мяркуючы па тым інтэрв'ю, которое даў Франклін Грэм дзяржаўнаму тэлебачанню, Вікторыя Сенкевіч, я бачу, брала інтэрв'ю. Конечно, ён казаў некаторыя рэчы такія, для мяне дзіўныя, таму што альбо чалавека не праінфармавалі, альбо ён там наўмысна апускае, кажа не ўсю праўду, там толькі частку праўды. Сапраўды ў Беларусі чыста, сапраўды там парадак, але ўжо занадта чыстая, занадта парадак, як мы тут іранізіруем, таму што ўжо настолькі вычысцілі, што там пад мільён людзей, мабыць, цяперака знаходзяцца ў выгнанні, людзей хороших, разумных, працавітых, таленавітых, у тым ліку шмат пратэстантаў, з'ехаўшы. Наша рэлігійная супольнасць у Варшаве, яна на 2/3 складаецца, вось у которую я наведваю царкву, яна складаецца з беларусаў, которые па розных прычынах і палітычных, і эканамічных выехалі. Украінцы таксама ёсць. Вот вы якраз вы говорили про гэта інтэрв'ю, я хотела одну цытату зачытаць, інтэрв'ю беларускаму тэлебачанню, і он сказаў, што Фрэнклін Грэм, што Лукашенко моцна мне нагадвае нашего прэзідэнта Трампа, я лічу яго прамым чалавекам, сумленным у сваіх меркаваннях, які не баіцца быць шчырым, я веру, што ён можа стаць сябрам прэзідэнта Трампа. І вяртаючыся да закліку маліцца за начальства, маліцца за Пуціна, маліцца за Лукашенко, за прэзідэнта Трампа. Сергей Мільянец гаворыць про тое, што хрысціяне моляцца за тых, хто ва ўладзе. Пернікі многія ў сацыяльных сетках пісалі про тое, што маліцца за грэшнікаў трэба, маліцца за тое, каб рабіў лепшыя рэчы, чым робіць. Якая ваша рэакцыя на гэты заклік маліцца за Пуціна, маліцца за Лукашенко? Зноў-такі я вярнуся да таго кантэксту, да дапушчэння, што Бог існуе, ён усё гэта бачыць. Наша справа вернікаў і хрысціянскіх церкваў любых канфесій не даваць палітычныя ацэнкі, але мы павінны, і да гэтага заклікае Святое Пісанне, называць рэчы сваімі імёнамі. Як былі пратэсты, то і каталіцкі касцёл, і праваслаўная царква, там у асобе епіскапа Артемія, по-моему, Гарадзенскага, і там Георгія Героя, і іншых людзей праваслаўных, і ў тым ліку і пратэстанты выказваліся засуджэннем пратэсту, што так нельга, не пратэсту, выбачаюся, засуджэннем разгону пратэсту, што так нельга пераследаваць людзей за перакананні. Гэта ўсё казалі. Што тычыцца малітвы, я уважліва слухаў, як маліўся Грэм, і я скажу, што гэта сапраўдная малітва верніка за людзей, которые надзелены пэўнымі паўнамоцтвамі, надзелены пэўнай увагай. Я тут патлумачу, што не толькі Грэм, дарэчы, маліўся епіскап хрысціян веры евангельскай Сергей Паднюк. Ён маліўся, казаў там, я заклікаю добраславення на Беларусь, на прэзідэнта. Але глядзіце, што тут атрымліваецца. Па-першае, малітва за улады, гэта не азначае, адабрэнне дзейнасці уладаў. Гэта азначае, што мы показываем, што над гэтай уладай чалавечай існуе вышэйшая ўлада. І мы, звяртаючыся да Бога, кажам добраславі. Что значит доброславі? Гэта значыць, дай сілы чалавеку рабіць добрае, альбо калі чалавек чыніць злое, то значыць спыні яго ў гэтым зле. То бок, што добрым будзе добраславеннем для Лукашэнкі і яго хаўруснікаў, яго там каманды, людзей, которые узурпіравалі ўладу і столькі гадоў сілай уладу гэту ўладу утрымліваюць. Канешне, адказам на такую малітву Божа добраславі там узурпатара, гэта азначае, што Господі, спыні зло, якое чалавек робіць, і дай яму пакаянне. Маліўся той жа Грэм, Господі, умудры Лукашэнку і накіруй сэрца яго. Куды накіруй? Накіруй да Бога. Канешне, вернікі, мы трошкі ідэалісты. Мы верым, што нават чалавек са самым
вялікім цензорам на сваім сумленні, ён пры пэўным промысле Божым можа стаць на путь, на шлях ісціны. Вось аб гэтым маліліся. Ні ў якім разе я не ўспрымаю тое, што казалася якраз вось падчас гэтых 2 дзён на гэтым фестывалі надзеі, ні ў якім разе гэта не з'яўляецца адабрэннем дзейнасці Лукашенко. Ён, канешне, мог бы сам сабе палічыць, што гэта якраз ёсць адабрэнне, што гэта ёсць нейкая яго легітымізацыя там і так далей. Але ГРМ прызнаў де-факто, де-факто хто Лукашенко? Ён займае пасаду прэзідэнта, да, там. Якім чынам ён на яе прыйшоў? Мы ж ведаем усе. Называецца, Бог усемагутны і ўсюды існы, таксама гэта добра ведае. Пагэтаму, я не ведаю, я б на месцы Лукашэнкі устрашыўся б гэтай малітвы, таму што калі сабралася 10 000 чалавек, якія ведаюць пра цябе праўду, і гэту праўду кажуць Богу, у тваім жыцці павінны быць нейкія наступствы, і яны абавязкова будуць. Я б на месцы вось тых, хто чыніць зло ў Беларусі, хто да гэтага спрабуе кіраваць краінай, там, кажучы, тут не да законаў, там яшчэ нешта, пры гэтым ён хваліць пратэстантаў, ён павінен разумець, што пратэстанты, як і ўсе вернікі шчырыя, мы следуем Евангелію. У нас адзін кіраўнік нашага жыцця, гэта Бог, да, і Бог усё бачыць. Мы, молячыся за чалавека, аддаём яго па сутнасці ў рукі Божыя, пад уладу Божую. То бок, альбо гэта выклік для чалавека, альбо ты выправіш сваё жыццё, альбо проста немінуема будуць паследствы, альбо ў гэтым жыцці, альбо Анатоль, вы таксама гаварылі пра палітычны бок этого візіту. Наталья Васілевіч, прадстаўніца хрысціянскай візі, напярэдадні візіту ў інтэрв'ю «Свабодзе» таксама назвала візіт палітычным. Давайте паслухаем яшчэ раз пратэстанцкага прапаведніка Сергея Мільянца. Я яго запыталася, ці гэта все ж была палітычная акцыя, ці гэта была духоўная падзея. Разные группы людей преследовали разные цели, на мой взгляд. То есть, если, например, христиане, очевидно, хотели провести масштабное мероприятие, евангелизацию, и по итогу это получилось, удалось, то понятно, что у властей задачи евангелизировать белорусов, скорее всего, не было. У них были другие задачи. И какие это задачи, можно просто догадываться. Понятно, что есть желание большое какие-то связи укрепить с Западом, прежде всего с Америкой. Есть желание понравиться, может быть, Трампу и какую-то картинку красивую, так как он вроде как принадлежит протестантской церкви. Можно только догадываться, но мы пока смотрим на то, что мы видим, то, что у нас, та информация, которая нам доступна, и мы говорим, что событие состоялось, хотя понятно, что состоялось не идеально, потому что, как можно говорить о идеальности, если бы это был первый такой масштабный проект за 30 лет? Спадар Анатоль, паводле вас, палітычная акцыя ці духоўная падзея, ці адначасна? Што тычыцца фестывалю «Надзея», гэта акцыя найперш духоўная. Што тычыцца самога прыезду спадара Грэма, Франкліна Грэма, сына знакаміцейшага евангелиста, человека, который збирал, проповедовал, кажется, 250 миллионам человек у сваім жыцці, то гэта, конечно, акция палітычнай падтрымки. Але гэта вельмі хитрая, это вельмі хитрый ход Трампа, потому что ён накіраваў у Беларусі не сенатараў, не конгрессменаў, не свайго наместника, не ведаю, віцэ-прэзідэнта ці сваіх памочнікаў. Ён накіраваў духовную асобу. Духовная особа, приехавшая в Беларусь, я разумею, что это была их просьба, может, нават умова, как такая, ведаеце, адбылася акция. Эта духовная особа приехала с вельмі хитрой такой мэтай. Хотел сказать юзеистской, но мы не юзеиты, але это такая хитрая мэта, потому что не ведаю, можа громко прогучыць, але амерыканцы прывезлі, што называецца, зброю масавага знішчэння. Якім сэнсе? Вось гэтае мерапрыемствы духоўныя, яны падрыхтоўваюць у любой краіне глебу да перамен. Ці хоча Лукашенко, ці не хоча. Пісанне кажа, што кожны праславіць Бога, адны па сваей волі,
другие супраць сваёй волі. Якую мэту пераследуе Трамп? Я бачу, што яны настоілі в этом у Вашынгтоне, хочуць нейкім чынам як бы адарваць Беларусь ад Расіі, таму што гэта такая контрдзеяння уплыву праваслаўнай царквы, як бы дэманстрацыя таго, глядзі, Путін, вось твой бліжэйшы саюзнік, да, ён на самой справе, ну вось у Беларусі ёсць прычыны, ёсць інтарэсы амерыканскія, тут ёсць вялізная супольнасць людзей, якія думаюць, якія кіруюцца ў жыцці тымі ж каштоўнасцямі, што і Трамп, і там і большыня Амерыкі, так. Грэмы, яны, наколькі я ведаю, прадстаўляюць адну з найбуйнейшых евангельскіх супольнасцей Амерыкі. Гэта паўднёвая баптыста, там каля 15 мільёнаў вернікаў. Я ўпэўнены, што не толькі ў Беларусі вось складаліся малітвы да Бога за Беларусь, што маліліся аб поспеху гэтай місіі. Усе гэтыя людзі там. То бок гэта падрыхтоўка да нейкіх наступных дзеянняў. Не ведаю, будзе візіт Трампа, ці будзе проста ўзмацняцца ціск перамоўны на Лукашэнку, ці яшчэ нешта. Ну, але адназначна Амерыка, арганізоўваючы такое, вось Вашынгтон, арганізоўваючы такое мерапрыемства, ён напрацоўвае сабе нейкія балы і ў вачах сваіх свайго электарату, сваіх выбарнікаў і ў вачах увогуле вось сваіх партнёраў, скажем, там на гэтых перамовах, а на самай справе супраціўнікаў, з якіх Трамп спрабуе просто ў сваёй манеры неяк злагодзіць, а сам ён мае все-таки мэты паўплываць на Беларусь. Як бы яно ни было далей, гэта мерапрыемства адбылося, гэтыя 2 дні яны адбыліся. Прыехаў Грэм, ён сказаў, што вось абсолютно еўрапейская краіна, вартая павагі там насельніцтва, да, Лукашенко там, ну, ён можа быць наўмысна, як я бачу, закрывае там вочы, не называючы некаторыя рэчы сваімі імёнамі, але ён аддае вартае, ну, как бы, на што ён звярнуў увагу? На тое, што Лукашенко за гэта 30 год все-таки захаваў, які там не быў бы суверэнітэт. Я чытаў меркаванне шаноўнага Зенона Станіславовича Пазняка. Не скажу прямо, как мы з ім супадалі там у ацэнках усіх палітычных падзей, там ці ўсіх палітычных асоб і сілаў, але тое, што ён напісаў пра гэты візіт, я таксама лічу, што гэта стратэгічна, гэта грае на карысць і Беларусі, і дэмакратычнай Беларусі, і Беларусі у еўрапейскай сям'і. Анатоль, калі гаварыць пра будучыню, важна, што будзе далей з пратэстанцкімі грамадамі. Ну, вот падчас візіту лічбы там з'явіліся, і стала вядома, што ліквідавалі каля 80 пратэстанцкіх грамадаў. І я Сергея Міленца запыталася, як і вас запытваюся, вот, ці спадзяецца на паляпшэнне сітуацыі для пратэстантаў Беларусі ў выніку візіту, ці не асцерагаецца, што, ну, наадварот, всіх прысутных на фестывалі ў Чыжоўцы пратэстантаў улады просто запишут, перепишут и возьмут под пильный контроль. Понимаете, надежда у нас есть. Фестиваль называется «Фестиваль надежды». Я же все это время, с 2020 года, живу надеждой. Живу надеждой, что произойдут перемены в Беларуси, и я вижу эти перемены. Вот сейчас это реально вот наглядный пример, что перемены приходят в Беларусь. Даже с такого неожиданного бока. Сбоку американцев, которые приехали и договорились о вот таком масштабе. По поводу того, будут ли какие-то неприятности для тех, кто пришел, надеюсь, нет. Потому что, ну, как бы это разрешенное мероприятие, никакого отношения к так называемой политике это мероприятие не имело. Какие-то моменты, которые говорили о властях со сцены, они были только в позитивном ключе. То есть никаких там обличений, каких-то призывов к исправлению и так далее, такого не было. Ну, к сожалению, или я не знаю. Да, но в любом случае нет поводов для репрессий. Хотя понятно, что поводы и не особо нужны, было бы желание этими репрессиями заниматься. Спадар Анатоль, ну, як вы мяркуеце, ці ёсць надзея на тое, што лепшая сітуацыя будзе для пратэстанцкіх вернікаў, для пратэстанцкіх грамадаў, ці выйдуць хрысціянскія святары з турмаў неўзабаве? Вельмі хацелася б, каб
да. Вельмі хацелася б, каб вынікам увогуле гэтага ўсяго трэку за дзейнічаннем пратэстантаў было вызваленне ўсіх абсалютна палітвязняў. Все-таки Грэм, Франклін Грэм, як і яго бацька Білі Грэм, гэта найперш міратворцы. Людзі, которые прыязджаюць не ў самыя дэмакратычныя краіны і прыязджалі з не самыми демократичными режимами, а будем шчыры, ну, диктатуры, в тирании, приезжали в Советский Союз, приезжали в Россию, приезжают, вот, приехали в Беларусь, и они приезжают с миротворчей миссией. А что это значит? Это значит, как все-таки, ну, были выпущены на волю те, кто стал там закладниками неких конфликтов. Поэтому я вельми хотел бы, как вышли абсолютно все, и верники, и неверники, и те святары католические, которые выказались открыто, выступили супроть зла, которое чинилось в Беларуси, супроть того гвалту, как они все так само вышли на волю, бо ну на что требать этих людей? Ну, как бы, час их отпустить. Другий момент, что я погоджусь с Сергеем и, мабуть, с іншими комментаторами, что навряд ці будуть некие наступства кепские там для протестантских громад, потому что, ну, куды уже горы на самой справе там. Многие громады існуюць у подполье, яны не маюць регистрации, некоторые не шукали гэтай регистрации, разумеючы, что и не пройти. Але ж ніякая держава, як бы она не старалась, не забароніць на людям поклоняться Богу. Ну, как бы, урэшце рэшт, нават калі я ў вязніцы, я просто буду ў сэрцы сваім молиться. Вось, я вельмі ухваляю тое, што Лукашенко адпусціў вядомых хрысціянскіх палітыкаў, актывістаў, Паўла Севярынца, Змітра Дашкевіча, з вялікай радасцю назіраў, як учора яны атрымалі ордэны там ад Рады БНР. Гэта шчырыя людзі, сапраўдныя патрыёты Беларусі. І то, што на волі, гэта здорава. Хай да іх далучацца як мага хутчэй усе іншыя. І журналісты, и политики, и святары, и все люди, которые зараз у вязницы сидят незаконно, вось, яны сидят за свои политичные перакананні. Что тычыцца наступстваў надалей, я думаю, что, ну, может, добрае. Я ведаю, як працуюць механізмы лукашэнкаўскай улады, вось гэтыя чыноўнікі, яны бачаць, сам Лукашенко дазволіў гэтым пратэстантам, сектантам, як яны іх называюць, нас называют, да, сектанты вось собрались у чужоўка арэне, ну так, значит, и мы там на месцах будем нейкай даваць им там преференции, прынамсі не будем зачыняць им магчымасць ісці і працаваць з дзецьмі, ісці і працаваць у калоніі, ісці і працаваць, не ведаю, там у прыёмныя жаночых кансультацый, дзе жанчыны прыходзяць з жаданнем пазбавіцца плода, там, да, цяжарнасці, якой яны як бы не хацелі, там. Может быть, откроются двери, люди пачнуць працягваць рабіць тую працу на карысць беларускага грамадства, которые яны і рабілі. Может быть, не ўсе гэтую працу раздзяляюць, там, лічаць карыснай, але гэта робіцца ўсё з памкненнем самых найлепшых для того, каб народ Беларусі быў шчаслівы. Гаспадар Анатоль, дзякуй вялікі, што прыйшлі ў наш эфір, дзякуй, што падзяліліся вашым меркаваннем, дзякуй вялікі. Дзякуй, Ганна, што пазвалі. Гэта быў пратэстанцкі вернік, кіраўнік рэдакцыі сайту Белсат Анатоль Шырвель. На гэтым я, Ганна Соус, развітваюся з вамі, заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.